Городская библиотека филиал номер 1 і читачі бібліотеки Кіра Бікша, Мілана Васюкова і Аліна Пенесь представляють буктрейлер по дитячих белорусских часописах «Вясёлка и Буся». Добрый день! Добрый! Дайте нам, коли ласка, часописи «Вясёлка и Буся». Девчонки, а вам подобаюцца гэтыя часописы? Да, мы вельмі любім чытаць на напэўнай і прыгожай беларускай мове часопісы «Вясёлка и Буся». Гэтыя часопісы вучаць нас паважаць зямлю, родную мову і традыцыі. На іх старонках размешчаны цікавыя апавяданні, вершы, а таксама малюнкі да іх. Мне спадабаўся ў 4-м нумары «Вясёлка» верш Мар'яны Дуксы. Я яго вывучыла на памяць. Зараз магу прачытаць. Усе на вуліцу, гайда, там шумна коціцца вада. Няма часу адпачыць, яна пяе, яна цурчыць. Бляшаць пад вокнамі ад ранку і мчыць, бяжыць без перастанку. Ля плоту, ганку, па двары, даўно сарваўшыся з гары і не спыніўшыся ля ног, нясецца радасна ў лог. Гудзе і пеніцца званчэй і разганяецца хутчэй. Па беразне па раўчуку і раптам плюхнецца ў раку. Хаця і весела яшчэ, далей спакойна пацячэ. Малайчынка, судова. А мне спадабаўся верш Казіміра Камейшы «Ножны і ножніцы» у 3-м нумары «Вясёлкаў». Вось радкі з гэтага верша. Пятро кідаецца на ўцёк, пабачыўшы ножніцы. Непалахлівы наш Пятрок, але ножніц баіцца. Ну так баіцца, а чаго? І хто тут вінаваты? Стрыжэй ножніцамі яго перед весною тата. Я з вялікім задавальненнем прачытала ў 2-м нумары часопісу «Буся» апавяданне Уладзіміра Ліпскага «Радасць». Галоўная героя Рыгорка, якой любіць слухаць казку, і яго бабуля, якая прыехала да хлопчыка ў госці. А якая, на вашу думку, вясёлка? Казачная, павучальная, цікавая. Вясёлкай нашай ганаруся, дастойны рэйтынг падняла. Вясёлка выхавала Бусю і ў свет дзіцячы прывяла.